Страшлівым болем. А, спачуваючы, адказвае і змаўкае скрыпка. Божа, якая ты страшная творчасць! Роўна, вогненна мора падыходзіць з усіх старон да апутанага табою чалавека. Бяссмертная слава такому плачу, што не згіне ў тваіх тонах. Усё гэта думае зялёнка і сіліцца ўстаць з крэслаў, ляп, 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 падносіць букеты, вянок срэбны з надпісам. Шмулька стаіць, як крэйда, збялелы, упіўшыся вачыма в артыста. Зялёнка хустачкам абцірае губы. У вачах ёй муціцца. Здаецца зялёнкі, што адплывае з залай кудысь углыб, а чырвоныя кветкі сыплюцца ёй пад ногі, кроў з рота бухае. Зялёнка нагінаецца адну з іх падняць. «Кроў, кроў, паддзяржыце, упадзе!» — крычыць нейкая пані, бегучы да зялёнкі. Публіка ціснецца: «Доктара, вады!» Зялёнка ўзмахвае рукамі і падае. Душна, душна, азіраецца шырока блуднымі вачыма і заціхае. Разбілася жывая ліра. Шэпчуцца нейкія тайныя цені, збегшыяся на залу.